Регістрацыйны аддзел абласной дзяржаўтаінспекцыі, які раней знаходзіўся на 9 кіламетры Чарнігаўскай шашы, пераехаў у новы будынак па вуліцы Барысенкі 6. Яго ўрачыстае адкрыццё адбылося сёння. Нашы карэспандэнты пацікавіліся, што зменіцца для наведвальнікаў. Адкрыццё регістрацыйнага цэнтра запланавалі на палову 8 гадзіны раніцы, яшчэ да пачатку абслугоўвання наведвальнікаў. Паўгадзіны павінна хапіць, каб павіншаваць асабісты састаў з прыемнай падзеі і ўзнагародзіць тых, хто вызначыўся. Майстар гомельскага гарадскога дарожна-будаўнічага рамонтнага трэста Максім Калядаў атрымлівае падзяку ўпраўлення ўнутраных спраў. Гэта пад яго кіраўніцтвам праведзены ўсе неабходныя работы, прычым у сціплы тэрмін. Аб'ём быў вельмі большой, срокі тоже поджимали. Работали и в продленке, и старались в выходные выходить. Ну, как говорится, с поставленной задачей справились. Переразанне чырвонай стужкі азначае пачатак эксплуатацыі па сутнасці новага рэгістрацыйнага аддзела. Ад свайго папярэдніка, які знаходзіўся на 9 кіламетры Чарнігаўскай шашы, ён адрозніваецца кардынальна. Тут сапраўды больш зручна, прычым як для наведвальнікаў, так і для работнікаў. По большому счету былі изучены все негативы, все мінусы работы в старым помещении, и значит, проведена огромнейшая работа, чтобы не было жалоб граждан, те, которые по большому счету были в старом помещении. Особливую увагу надали створению умов для обслуговывания людей с обмежованными физическими махчимостями. Усталявали специальную кнопку для выклюку супрацовника милиции на улице. Пляцовку для обслуговывания автомобилей обсталявали таким чином, как полностью выключить вероятность аварийных ситуаций. До речи, как чакается, что день у этом отделе будет проводиться оформление документов прикладно на 150 автомашин. По разных подставах регистрация изнятия с улику, изменение юридичного адресу, форму власности и назвы организации. При этом выдавать людям документы тут обещают непосредственно у день звороту. Олег Сюнцюров, Ольга Коновалова, Игорь Марышенко, телерадиокомпания «Гомель».